Беларуская мова – гэта сродак камунікацыі для мільёнаў людзей. Яго нельга проста так узяць і адабраць. Гэта як культурны код. Яна абараняе межы лепш за любую армію. Калі мы не захаваем беларускую мову, мы не захаваем сябе, беларусаў. Меня зовут Элина, мне 28 год, и я прадстаўніца ініцыятывы «Умовы для мовы». По ЮНЕСКО беларуская мова мае статус уразлівай. Гэта значыць, што яна на пагрозе знікнення. Напрыклад, у Беларусі толькі 3% заканадаўчых актаў прымаецца па-беларуску. Менш за 15% школьнікаў навучаюцца па-беларуску. Няма ніводнага беларускамоўнага універсітэта. Кніг выдаецца ад агульнага тыража менш за 10%. Зразумела, што пакуль няма ініцыятывы грамадзян, нічога на беларускую мову не будзе перакладацца. Напрыклад, у Беларусі мала шыльдаў на беларускай мове, мала дарожных знакаў на беларускай мове, мала указальнікаў. І мы вырашылі правесці такую кампанію, назвалі яе «Выконвай хуткасны рэжым». І панеслася, людзі пачалі пісаць звароты, і па выніку мы змянілі больш за 200 шыльдаў па ўсёй Беларусі. Гэта было класна, бо людзі зразумелі, што яны могуць адным зваротам нешта змяніць. Мы разам з нашымі партнёрамі свае зрабілі такі сайт «Умовы бай». Там ёсць звароты на розныя выпадкі, ёсць парады, інструкцыі. Мы ў сваёй дзейнасці пішам вельмі шмат зваротаў у розныя установы, і Белпошта нам паставіла спецыяльную паштовую скрыню каля дому. Кожны тыдзень мы атрымліваем ад 20 до 50 лістоў. Зараз ва ўсім свеце пандэмія, і мы, калі атрымліваем лісты, мы іх адпраўляем у 5-дзённы карантын у сарай. А пасля забіраем і ўжо чытаем. Вельмі важна не маўчаць. Калі вам нешта не падабаецца, трэба казаць аб гэтым услых, бо калі вы будзеце маўчаць, нічога не зменіцца. Быць беларускамоўным у Беларусі – гэта квест. І я граю ў гэты квест так, каб іншыя людзі маглі гэта пабачыць і таксама навучыліся ў гэта граць. І тады мы хутчэй атрымаем беларускамоўную Беларусь.